Добрага ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашу добраранку. Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Хлопчыкі, у мяне ёсць да вас складанае пытанне. Слухаем цябе, Кася. Тым больш складаныя пытанні мы вельмі любім. Вось адкажыце мне, калі ласка, чаму неба днём блакітнае, а калі надыходзіць усход ці заход сонца, яно становіцца чырвоным, ружовым альбо аранжавым? Якое цікавае пытанне, Кася. Давайте разбирацца разам з гледачамі. Па-першае, нам патрэбна звярнуцца да такой фізічнай з'явы, як рэфракцыя. Лесік, разумнік ты наш, цяпер у мяне з'явілася яшчэ адно пытанне. І ў мяне. Здаецца, Кася, што яно ў нас аднолькавае. Што гэта за пытанне? Што такое рэфракцыя? Але толькі простымі словамі, каб мы і нашы гледачы адразу ўсё зразумелі. Тады запрашаю паслухаць. Рэфракцыя – гэта праламленне святла пры пераходзе з аднаго асяроддзя ў другое. Напрыклад, з паветра ў ваду ці з паветра праз шкло. Так. Гэта калі паставіць лыжку ў шклянку з вадой, яна будзе выглядаць інакш? Усё так. Атрымліваецца, што рэфракцыя – гэта скрыўленне. Не зусім, але вельмі блізка. Аднак больш правільна сказаць, рэфракцыя – гэта праламленне. Прасцей кажучы, калі святло сустракаецца з чымсьці на сваім шляху, яно змяняецца? Менавіта так. А яшчэ яно рассейваецца. А як жа гэта звязана з блакітнасцю неба? Уся справа ў тым, што святло, якое ляціць на зямлю ад нашага сонейка, мае белы колер. А калі яно рассейваецца, то распадаецца на мноства адценняў. Быццам вясёлка? Які добры прыклад, Глеб. Усё так. Калі святло сустракаецца з атмасферай зямлі. А атмасфера – гэта быццам коўдра, якая ахоўвае нашу планету ад касмічнага холаду. Так, Кася. І вось калі сонечнае святло праходзіць праз атмасферу, Яно быццам сустракае перашкоду на сваім шляху і праламляецца і рассейваецца? і гэта правільна, Глеб. Сіні колер рассейваецца больш за іншыя. Таму неба здаецца нам блакітным. Ага, з блакітным небам мы разабраліся. А што наконт ружовых, чырвоных і іншых колераў? Калі сонца знаходзіцца нізка над гарызонтам, яго святлу патрэбна пераадольваць большы шлях у атмасферы. Сіні і блакітны колеры паспяваюць рассеяцца, а вось чырвоныя і аранжавыя адценні маюць большую даўжыню і далятаюць да нас. І таму мы можам бачыць такія неверагодныя, прыгожыя і маляўнічыя ўсходы альбо заходы сонейка. Усё так. Але вы ведалі, што заход сонца можа быць не толькі чырвоным, ружовым ці аранжавым? А якім яшчэ? Я іншых колераў не бачыў. І я. Напрыклад, у некаторых рэгіёнах свету, дзе існуе вялікая вільготнасць ці вялікае забруджванне паветра, заходы і ўсходы сонца могуць набываць фіалкавыя ці нават зялёныя адценні. І гэта ўсё звязана з тым, як святло рассейваецца ў розных умовах. Атрымліваецца, што і паўночнае ззянне адбываецца таксама з-за праламлення ці рэфракцыі. Правільна, Кася. Менавіта праламленне святла і паказвае нам усе неверагодныя нябесныя з'явы. А якія яшчэ з'явы існуюць? Напрыклад, эфект гало. Гэта як? Гэта калі вакол сонца ці месяца з'яўляецца дадатковае свячэнне, быццам круг ці дуга. А яшчэ ёсць зялёны прамень. Гэта вельмі рэдкая з'ява, якая адбываецца ў час заходу сонца, калі на хвіліну з'яўляюцца зялёныя бляскі. Якім жа цікавым можа быць наш небасхіл? Згодная. Трэба толькі часцей падымаць галаву і глядзець у вышыню. Я таксама згодны. Але зараз я прапаную паглядзець не на неба, а мультфільм. Дзяўчынкі і хлопчыкі, далучайцеся! Хлопчыкі, а ці заўважылі вы, як навокал усё бурліць? Не зусім зразумеў цябе, Кася. Ну як жа? Птушкі кожны дзень даюць канцэрты, матылькі лятаюць з кветкі на кветку, пчолкі гудуць без перапынку. Згодны, Кася. А калі уважліва прыгледзецца, то можна ўбачыць і шпаркіх стракоз. Так, Лесік, вельмі шпаркіх.
А якія яшчэ цікавыя факты вы ведаеце пра стракоз? Запрашаем паглядзець і паслухаць. Стракозы – гэта сапраўдныя паветраныя акрабаты. Жывуць яны каля вадаёмаў, бо менавіта ў вадзе гадуецца іх патомства. У Беларусі стракозы сустракаюцца амаль усюды. Аднак прасцей за ўсё пабачыць іх можна побач з рэкамі, ручаямі, балотамі ці азёрамі. Існуе шмат відаў стракоз, якія адрозніваюцца па памерах і колерах. Напрыклад, самая вялікая стракоза на нашых прасторах мае размах крылаў ад 12 сантыметраў, а даўжыню цела 8 сантыметраў. Сярод самых распаўсюджаных колераў стракоз гэта зялёны, сіні, фіялетавы, жоўты, чырвоны і чорны. Некаторыя з іх могуць быць вельмі яркімі і маляўнічымі. А вось сапраўдны цікавы факт. Стракозы могуць лятаць з хуткасцю да 50 кіламетраў у гадзіну, а яшчэ раптоўна змяняць накірунак палёту, што дазваляе ім прытка ўцякаць ад ворагаў і хутка знаходзіць ежу. Такая незвычайная каардынацыя – гэта спраўдная суперздольнасць стракоз. Нават самыя сучасныя верталёты не могуць пахваліцца такой манеўранасцю. А гэта не ўсё. Стракозы могуць выдаваць гукі для прыцягнення увагі. У розных відаў гукі могуць адрознівацца ад простага гулу да складаных мелодый. Ёсць і яшчэ адна цікавая асаблівасць стракоз – гэта здольнасць да маскіроўкі. Некаторыя віды могуць змяняць колер або форму. Гэта дапамагае ім заставацца ў бяспецы. Дзякуй за цікавае знаёмства. Калі ласка. Таму, калі вы ўбачыце стракозу, не забывайце, што гэта не проста прыгожыя насякомыя, але і важная частка нашых прыродных прастораў. А я запрашаю усіх нашых тэлегледачоў назіраць за прыродай і цікавіцца наваколлем. Ну а зараз нас чакае мультфільм. Хлопчики, я тут убачила на просторах інтэрнэту такую незвычайную кветку, яна лічыцца самай вялікай у свеце. Цікава. І што гэта за кветка? І якія яе памеры? Здаецца мне, што Кася ўбачыла рафлезію. Гэта насамрэч незвычайная і цікавая кветка. Усё так, Лесік, размова менавіта пра яе. Сябры, прапаную паглядзець на гэту кветку разам з нашымі тэлегледачамі. Толькі ўявіце, памеры рафлезіі могуць дасягаць больш 1 метра ў дыяметры, а важыць яна каля 11 кілаграмаў. Вось гэта кветачка. Такую ў букет не возьмеш. І не толькі з-за яе памераў, а яшчэ таму, што гэтая кветка мае вельмі непрыемны пах. Ну і дзіўная кветка. А дзе ж такая расце? І дзе яе можна ўбачыць? Сустрэць рафлезію можна ў паўднёва-ўсходняй Азіі. А яшчэ гэтая кветка, якая жыве за конт іншых раслін. Гэта як? Рафлезія не мае ўласных каранёў і лісця, таму ёй прыходзіцца расці на іншых раслінах і сілкавацца ад іх. Ну і дзіўны наш свет. Колькі ўсяго цікавага і неверагоднага ў ім можна сустрэць. А я прапаную паглядзець, якія кветачкі сустракаюцца на палях ды лугах нашай краіны. Добрая прапанова. А каб было весялей, давайте пагуляем. Будзем паказваць кветачкі і адгадваць іх назвы. Дзяўчынкі і хлопчыкі, далучайцеся. Итак, першая кветачка. Гэта вядома ўсім Васілёк. Ці яшчэ кветку называюць валошкі. Правильно, гэта не проста кветачка, а сапраўдны сімвал нашай краіны. Гэта вам дзеля размінкі такі лёгкі фотаздымак быў дадзены. А зараз глядзіце уважліва. Наступная расліна Гэта таксама вядомая ўсім канюшына. Падчас яе цвіцення на зямлю быццам раскладваюць зялёна-фіялетавы дыван. Ізноў правильно. Добры тэмп, хлопчыкі. І наступная кветка. Што гэта за маленькая сонейка? А я ведаю. Гэта казялец. Ці, як яшчэ называюць кветку, кураслеп. Правильно, Глеб. Гэтая сонейка можна пабачыць амаль што на кожным лузе. А гэта што за расліна? Складана, Кася.
Кветочка знайомая, однак назву не пам'ятаю. І я. Ой, хлопчики, назва у гэтай расліны такая незвычайная. Пастуховая сумка. А, усё так. Зараз успомню. А у нас наступная кветочка. Што гэта? Гэта бярозка. Бярозка? Я заўжды думаў, што бярозка гэта дрэва. Усё так, але ёсць яшчэ і кветачка з такой назвай. Кветачку я бачыў. Яна таксама расце на нашых лугах. Менавіта так, Глеб. Ну а зараз апошняя кветачка. Ой, які прыгожы і далікатны званочак. Правильно, Глеб. Кася, якая цікавая і прыемная падборка ў цябе атрымалася. А галоўнае, усе гэтыя кветачкі можна пабачыць, калі проста выйсці на прагулку. І пахнуць яны прыемна. Дякую, хлопчики. Я рада, что вам сподобалося. Ну а зараз я объявляю мультипоказ. Сябры, які цікавы і бадзёры ранак у нас сёння атрымаўся. Однак надышоў час развітвацца. Дзяўчынкі і хлопчыкі, жадаем вам добрага настрою і захапляльных гісторый. Ну а мы, як заўсёды, сустрэнемся з вами зранку У нашым добраранку!